слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы, разам з вамі ў эфіры Сергей Брэшцель. Тэма сённяшняй размовы «Христос у вас». Нядаўна мы з сям'ёй зрабілі рэйд па сваяках. Гэта былі сустрэчы з людзьмі, якіх мы даўно не бачылі. Мы абмяняліся навінамі, радаснымі і сумнымі. Мы заўважылі спробы нашых блізкіх чапляцца за розныя выгляды надзеі. Пачулі мікс ідэй і планаў. Усе яны далёкія ад жывой веры, жывога Бога і сапраўднай надзеі. У гэтым і трагедыя, таму што менавіта хрысціянскую надзею аўтар паслання да габрэяў заве якарам бяспечным і моцным. На ўспамін прыходзіць паездка з маім бацькам на возера. Мы ўзялі самаробныя вуды, драўляную лодку, вёсла, якарам у нас была цэгла. Насамрэч, гэта была слабая спроба ўтрымаць лодку на вялікім возеры ў ветранае надвор'е. Гэты выпадак з майго дзяцінства нагадвае мне зямныя надзеі шматлікіх людзей. Мы ведаем, што патрэбны якар, але выкарыстоўваем заменнік. Больш таго, заўсёды галоўным з'яўляецца тое, што жадаю я. Нябесныя надзеі – іншы светапогляд, іншая кропка апоры. Галоўнае, што жадае Господ. Менавіта на гэтым засяродзіў сваё жыццё і служэнне апостал Павел. Ён пісаў: «І ўжо не я жыву, а жыве ува мне Христос». Яго надзеі былі злучаны з Христом і ягонай воляй. Таму кожны раз, калі мы чытаем апостала Паўла, мы спрабуем не столькі зразумець яго думкі, колькі пазнаёміцца з яго ладам жыцця. За яго словамі яго хрысціянства. Сённяшні ўрывак з паслання да каласянаў не выключэнне. Першы раздзел з 24 па 29 вершы. «Цяпер я радуюся ў пакутах маіх за вас і дапаўняю нястачу ў целе маім прыгнётаў Христовых за цела ягонае, якое ёсць царква, якой я стаўся служыцелем паводле распарадкавання Божага, дадзенага мне дзеля вас, каб споўніць Слова Божае, тайну, схаваную ад вякоў і ад пакаленняў, а цяпер выяўленую святым ягоным, якім захацеў Бог паведаміць, якое багацце славы тайны гэтай сярод паганаў, якая ёсць Христос у вас, надзея славы, якога мы прапаведаем, настаўляючы усякага чалавека і вучачы усякага чалавека усякае мудрасці, каб нам паставіць усякага чалавека дасканалым у Хрысце Ісусе, дзеля чаго я і працую, змагаючыся паводле дзеяння яго, якое дзейнічае ўва мне магутна». Як завецца радасць, большая за пакуты, нявызначанасць, безграшоўе, хваробы, расстанне, безвыходнасць. Дакладны адказ – хрысціянская радасць. Павел знаходзіць радасць у пакутах. Думаю, што знойдзецца нямала людзей, якія скажуць: лепш бы у багацці, у задавальненнях, у вандроўках, у новых аўтамабілі, у абдымках каханага чалавека. Хрысціянская радасць у словах, якія мы з вамі прачыталі. Гэта радасць з надзеяй, радасць у Хрысце, радасць, нягледзячы ні на што. Калі ты бачыш чалавека, які не губляе Божую прысутнасць у цяжкіх жыццёвых акалічнасцях, гэта ўсяляе надзею, прымушае прыслухоўвацца да яго слоў. Нагадаем словы Паўла і паспрабуем зразумець думку кожнага ўрыўка. «Цяпер я радуюся ў пакутах маіх за вас і дапаўняю нястачу ў целе маім прыгнётаў Христовых за цела ягонае, якое ёсць царква». Першае. Я пакутую за царкву. Раней апостал гэтага не разумеў. Ён назіраў, калі габрэі пабівалі камянямі Стэфана. Ён даваў згоду на пераслед хрысціянаў. Ён быў кіраўніком ганенняў, стратэгам выкаранення хрысціянства.
Гэты чалавек умела выкарыстоўваў адміністрацыйны рэсурс. Аднак сам, калі ўвераваў, патрапіў у чорныя спісы юдэяў. Больш таго, пра яго казаў Господ: «Ён моя выбраная пасудзіна, каб несці імя маё, бо я пакажу яму, колькі ён мусіць перацярпець за імя маё». Чаму добрыя людзі павінны пакутаваць? Павел дае адказ: «Мае пакуты – перайманне Хрысту». Я дадам, што для веруючага чалавека пакуты не пакаранне, а школа. У Паўла добрая місія. Ён не пакутуе за арганізацыю ці партыю. Ён не пакутуе за радзіму. Ён не пакутуе за зямную, часовую, да канца незразумелую ідэю. Для яго рызыка звязана з распаўсюдам царквы, а значыць, добравесцем. Павел упэўнены, хрысціянская вера не прыналежыць аднаму народу ці нацыі, а ўсім людзям. Таму піша: «Я астаўся служыцелем царквы паводле распарадкавання Божага, дадзенага мне дзеля вас, каб споўніць Слова Божае». Другое: «Я служу царкве». У дабравесці паводле Мацвея ў 13 раздзеле ёсць прыповесці. Яны прысвечаны Царству Нябеснаму. Адна пра гарчычнае зерне, маленькае, вырастае і ператвараецца ў дрэва, дае цень, у ім хаваюцца птушкі, іншая пра дрожджы. Адбылося закісанне, працэс, рост. Пра што размова? Пра бачную змену свету, пра нябачную змену сутнасці свету. Царква – гэта астравок ласкі Божай, гэта цела Хрыста, гэта жывыя людзі. Павел удзельнічае ў распарадкаванні царквы. На чале яе годны кіраўнік – Ісус Хрыстос. Ён згалеў, каб мы ўзбагаціліся. Такога складана знайсці сярод людзей. Атрымліваецца ўсё наадварот, хтосьці багацее, каб мы галелі. Распарадкаванне царквы Божай – гэта заведзены ў доме парадак. Бог галоўны. Ён архітэктар. Як і раней пісаў Павел, ім створана ўсё, ім усё стаіць. Павел лічыць сябе супрацоўнікам, кіраўніком на сваім месцы. Бог мадэлюе і канструюе. Ён крыніца ідэяў. Кажучы сучаснай мовай, яго імя ў дакументах, а не маё. Царква для Паўла – гэта перспектыўна. І яе не адалее нават брама пекла. Господ даручыў Паўлу служэнне царквы, і Павел жадае апраўдаць давер. Таму прапаведуе тайну, схаваную ад вякоў і ад пакаленняў, а цяпер выяўленую святым ягоным, якім захацеў Бог паведаміць, якое багацце славы тайны гэтай сярод паганаў, якая ёсць Хрыстос у вас. Надзея славы, якога мы прапаведуем, настаўляючы усякага чалавека і вучачы усякага чалавека усякай мудрасці, каб нам паставіць усякага чалавека дасканалым у Хрысце Ісусе. Трэцяе: «Я прапаведую тайну царквы», піша апостал. Гэта думка вельмі важная. Яна закранае не толькі наша сучаснае, але і будучае. Яна расчыняе жаданне і сутнасць Бога. На працягу гісторыі у людзей складалася лжывая выява Бога. Нацысты сцвярджалі, што з імі Бог. Такі надпіс быў на спражках іх рамянёў. Крыжовыя паходы арганізоўваліся ў імя Бога і пад сцягамі хрысціянства, знішчалі мусульман. У людзей складалася лжывая выява Месіі. Габрэі часоў Ісуса верылі, што ён прыйдзе і знішчыць рымлян, зробіць габрэяў і іх землі свабоднымі. У людзей складалася лжывая выява Хрыста. Пра яго прыгадваюць на Вялікдзень, менш на каляды, даволі часта падчас перажыванняў і цяжкасцяў. У выніку традыцыі, як правіла, засланяюць жывыя адносіны. Адзін праваслаўны багаслоў называў гэту з'яву «кішэнны Бог». Такі Бог абавязкова улічвае мае жаданне. Павел у гэтых вершах піша пра іншы ўзровень адносінаў, а менавіта Хрыстос у вас. Ён ваша надзея на будучую славу. Вось пра гэту тайну ягоная пропаведь. Калі мы асэнсоўваем яе, то разумеем, што Бог усё і ва ўсім. Бог галоўны ў гісторыі, Бог галоўны ў грамадстве, Бог галоўны ў сям'і, Бог галоўны ў сэрцы. Хрыстос у вас.
У 7 раздзеле ў 15 вершы кнігі Адкрыцця мы чытаем пра тое, што Бог будзе жыць у верных. Тайна Христос у вас у поўнасці адкрыецца ў вечнасці. Гэта гутарка пра вернасць Бога, гутарка пра дабраславенне, гутарка пра ласку. Бог з намі, сябры, сёння і назаўжды. Хто мог такое сабе ўявіць? Якое багацце ў гэтай тайне? На гэтым засяроджана праца Паўла. Яна ўнёсак у будучыню царквы, а значыць людзей. Дзеля чаго я і працую, піша ён, змагаючыся паводле дзеяння яго, якое дзейнічае ўва мне магутнае. 4. Я бачу вынік у царкве. Жывыя людзі, жывыя цэрквы, жывая пропаведь Евангеля. Калі б Павел жыў сёння, то ў яго кампутары захавалася б уся перапіска з цэрквамі. Ён мог бы адкрыць той ці іншы файл і перачытаць свае лісты. Ён мог бы падысці да мапы і пазначыць са шчэпкамі месца, дзе арганізаваліся цэрквы. У тэлефоне Паўла апынуўся б вялікі спіс кантактаў хрысціян, якія пакаяліся ад яго пропаведзі. Гэта вынік годны хвалы. Аднак у Паўла не было лжывай думкі, што гэта яго заслуга. Ён з імі не толькі змагаўся, але і вучыў змагацца іншых. Неяк адна жанчына, назіраючы за праектамі, у якіх мне прыйшлося ўдзельнічаць, сказала: «Адкуль у вас усе гэтыя ідэі?» Мы стаялі з маім добрым сябрам. Ведаеце, што мы адказалі? Бог – крыніца ідэй і сілы. Інакш Павел не пакутваў бы за царкву, не служыў царкве, не прапаведваў самую важную тайну, не бачыў вынік. Апостал піша каласянам і кажа нам: «Ён ува мне, ён дзейнічае праз мяне». У гэтым сапраўдны поспех. Толькі так здзяйсняецца служэнне. А зараз 2 пытання кожнаму. Ці Христос у вас? Ці ён дзейнічае праз вас? В моем сердце Христос живет, я отдал Ему жизнь свою. Он меня в беде бережет, охраняет меня в бою. С Ним не страшен мне враг любой, с Ним могу через все пройти. Его ангелы надо мной распростерли крылья свои. Невидимый страж Иисус, к Тебе в небеса я стремлюсь. Спаситель Ты мой, в прекрасном Царстве Святом. Мы будем вечно с Тобой, Ты там приготовил мне дом. Меня ожидает в нем Твой мир и покой. На груди Его я усну, пусть бушует буря вокруг. Мне не даст Он с пути свернуть, Он мой самый надежный друг. С Ним не страшен мне враг любой, с Ним могу через все пройти. Его ангелы надо мной распростерли крылья свои. Невидимый страж Иисус, к Тебе в небеса я стремлюсь. Спаситель Ты мой, в прекрасном Царстве Святом. Мы будем вечно с Тобой, Ты там приготовил мне дом. Меня ожидает в нем Твой мир и покой. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брышцель. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог.